Кіруючая кампанія холдынгу беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка» прапанавала адкрыць у расійскім Цюмені завод па вырабе спецыяльнага абутку. Размова пра гэта ішла на пасяджэнні камісіі па бюджэце і фінансах парламенцкага сходу Саюза Беларусі Расіі, якое праходзіла ў Віцебску. Падрабязнасці ў Віктара Праліча. Прапанова пабудаваць у Цюмені завод па вытворчасці спецыяльнага абутку для пажарных і нафтавікоў наспела часам. Гэты расійскі рэгіён стратэгічны ў эканамічным плане для Віцебскай вобласці. Сярод рэалізаваных шматлікіх праектаў саюзнай дзяржавы ў сацыяльна-культурнай галіне не хапала вытворчай складаючай. В наших программах и проектах должен быть перенесен акцент на вопросы производственные, на те проекты, в рамках которых деньги вкладываются в производство, и потом они дают отдачу, и они возвращаются в бюджет союзного государства, и таким образом союзное государство демонстрирует, это тоже важно, результаты своей деятельности. Падобная прапанова і яе далейшае перанясенне з паперы да канкрэтнай справы ў рамках саюзнай дзяржавы праект пілотны і шматабяцаючы, дадатковыя працоўныя месцы, імпартазамяшчэння, папаўненне бюджэту. Мы с институтом МЧС нашим белорусским разработали, я считаю, что для постсоветского пространства, скажем, уникальную обувь. Все новинки, скажем так, в этой обуви присутствуют, поэтому и наши сотрудники МЧС, скажем, показывали российским своим коллегам, эта обувь находит у них тоже интерес. Рэгіянальная інтэграцыя ляжыць у аснове беларуска-расійскіх адносін і ў прыватнасці саюзнай дзяржавы. Сёння толькі паміж Віцебскам і рэгіёнамі Расіі дзейнічаюць 12 пагадненняў. Тавараабарот складае $900 миллионов. Нам надо отработать именно механизмы как программного продукта, так и посмотреть по финансированию. Я уверена в том, что, конечно, такая общая заинтересованность, наша уверенность в том, что он необходим, тем более поддерживает Российская Федерация, именно Тюменская область. Ну, а то, что необходимо нам проработать вот последующие периоды, будем сделать вместе, потому что сегодня специалисты в этой области работают, и, конечно, будем вносить предложения. На парадку дня саюзных парламентарыяў стаяла і пытанне ўключэння новых мерапрыемстваў і праграм пры распрацоўцы бюджэту саюзнай дзяржавы на 2019-2021 гады. Віктор Праліч, Александр Рындзін, Леонид Табола. Навіны Віцебск.